Чаму Беларусі, Украіне і Расіі нас чакае грандыёзная развязка улетку 26 года ці блізу гэтай даты? Ну, сачыце за дэталямі. Толькі што Лукашенка сустрэўся з Дмітрыем Мазепіным, Урал-Калій, вораг Лукашэнкі нумар 1. Баяўся сунуцца ў Беларусь, у яго ў Беларусі маці жыве, дарэчы. Хоць сам ён таксама, кажуць, там, выхадзец з Беларусі, но такі ж ён беларус, як і Чубайс. Баяўся прылятаць, бо быў датычны да пратэстаў 20-го года, паслабіў Лукашэнку, падгадзіў Лукашэнку. У Лукашэнкі бізнес Белкалій увялі санкцыі. Супраць Урал-Калія, краіны-агрэсара, санкцыі не ўвялі. Вось такая гісторыя. І вось ён з'яўляецца. Гэта азначае, што Пуцін гатовы кінуць Лукашэнку вельмі тлусты кавалак узамен на нешта крайне жудаснае. У Пуціна сітуацыя катастрафічная. На фронтах утварыўся парытэт. Украінцы б'юць дальнабойнымі дронамі па гарадах. А Пуцін не можа адлепіцца ад Лукашэнкі. Тэлефонныя размовы. Вось былі нядаўна ядзерныя вучэнні. Маглі пагаварыць. Далей была сустрэча в Астане, там, саміт ЕАЭС. Маглі нагаварыцца, што голас страціш. Тут жа, значыцца, разляцеліся па сваіх бункерах, рэзідэнцыях. Тэлефонная размова. У цябе, Пуцін, у цябе б'юць па Санкт-Петербургу, эканамічны форум. Удзельнікі выходзяць, бачаць грандыёзны піцерскі салют. Табе ёсць чым заняцца. Франты могуць пасыпацца. Не, яму патрэбны Лукашенка. А для чаго патрэбны, мы вельмі добра ведаем. Варыянты 2. Альбо каб войскі Лукашэнкі вступілі ў вайну, ну рэальна могуць здорава падгадзіць з беларускай тэрыторыі. Альбо ударыць ядзернай зброяй, канешне, з тэрыторыі Беларусі. У спадзеве дэмаралізаваць Украіну. А калі нешта пойдзе не па плане, Лукашенка можа эвакуявацца, а беларусы будуць пад ударам. Вот такая гісторыя. Ёсць яшчэ адзін фактар, пра які украінцы не расказваюць. Раз ужо на фронтах парытэт. І зноўку пачаліся размовы пра пералом у вайне. Які самы лёгкі спосаб зламаць расейцам хрыбетнік, знішчыць расейскую недаімперыю? Гэта выбіць Беларусь з расейскай арбіты. Правільна. Скінуць Лукашэнку. Ці не таму у Кіеў прывозілі Святлану Ціхановскую, каб рыхтаваць яе да аперацыі, накшталт аперацыі з Януковічам 22-го года, калі хацелі скінуць Зеленскага, паставіць Януковіча. Ці не такі ход рыхтуюць украінцы? У кожным разе відавочна. Наперадзе нас чакае дынаміка.